самакіраванне ўніверсітэта яно мае прадстаўляць усіх студэнтаў і студэнтак універсітэта. Незалежна ад таго, уступалі яны у шэрагі гэтай арганізацыі, не уступалі, гэта фактычна людзі, якія маюць права казаць ад імя іншых студэнтаў і студэнтак. І адпаведным чынам гэтыя людзі маюць быць абраны дэмакратычным чынам, без цэнзуры з боку адміністрацыі і не маюць нікому падпарадкоўвацца. То бок самакіраванне, таму і самакіраванне, што яно не запытваецца дазволу на сваю дзейнасць. Прыклад таго, як павінен функцыянаваць бюджэт, гэта нейкі фіксаваны адсотак ад бюджэту універсітэта. І ўжо ў межах гэтых грошаў студэнцкае самакіраванне мае распараджацца так, як яно лічыць патрэбным. Лічыць патрэбным усе гэтыя грошы аддаць на канцэрт? Няхай. Лічыць патрэбным набыць на гэта нешта для бібліятэкі ці для сваёй арганізацыі? Калі ласка. Адпаведна, з гэтым выцякаюць некаторыя рэчы, напрыклад, што студэнцкае самакіраванне пажадана мае быць юрыдычнай асобай, каб яно магло ад свайго імя рэалізоўваць дзейнасць камерцыйную, некамерцыйную, адукацыйную, любую. Студэнцкае самакіраванне заўжды мае быць на баку студэнта ці студэнткі. Нават калі гэтыя студэнты ці студэнткі неправыя, напрыклад, калі ў канфлікце з адміністрацыяй яны займаюць неправільную пазіцыю, задача самакіравання будзе мінімізаваць для іх наступствы. То бок яно мае выступаць фактычна як прафсаюз і ў выпадку любой пагрозы для сваіх чальцоў неяк іх ахоўваць, як адвакаты. Яны арганізоўваюць культурна-масавыя мерапрыемствы, у чым у цэлым няма нічога дрэннага, акром таго, што гэта адзінае, чым яны займаюцца. І каб праілюстраваць дзейнасць студэнцкага самакіравання, можна ўзгадаць выпадак 2015 году, калі ў БДУ уводзіліся платныя адпрацоўкі, было нейкае закрытая сустрэча паміж рэктарам і студэнцкім самакіраваннем, і самакіраванне сказала, мы там паміж сабой паразмаўлялі, мы вырашылі, што платныя адпрацоўкі гэта добра, і мы будзем выступаць за гэта. Хаця пры гэтым паралельна з гэтай сустрэчай збіраліся подпісы, там было каля 3000 подпісаў супраць гэтай меры. Вось як бы так не павінна быць, гэта не норма.